Уладальнік мануфактуры «Мир свечи» атрымаў памяшканне на прывабных умовах. За 3 гады ён мусіць аднавіць камунікацыі ды стварыць 20 працоўных месцаў. Тады будынак без аніякай даплаты пераходзіць ва ўласнасць прадпрымальніка. Весці бізнес у маленькім горадзе бывае прасцей, чымся ў буйным. Могу привести пример. У нас там задерживались документы по БТИ, например. Да. Пришел в исполком, у нас в отдел экономики исполкома. Решили вопрос мгновенно. То бишь 2 звонка, и все сразу продвинулось. Мануфактура месціцца ў горадзе Узда. Насельніцтва тут усяго 10 000 чалавек. А значыць, мясцовыя дробныя прадпрымальнікі атрымліваюць падатковыя ільготы і разнастайнае падтрыманне ад уладаў. Але ёсць і праблема. У маленькім горадзе маленькія рынкі збыту. Работаем с Россией плотно. То бишь в Москву, в Питер отправили свои свечи. Там находим представителей. Свечкі на мануфактуры не танныя. На іх вытворчасць ідзе якасны парафін. Араматызатары замаўляюць ва Францыі. Затое уладальнік прадпрыемства не плаціць арэнднай платы, а заробкі ў рэгіёнах ніжэйшыя за аплату ў буйных гарадах або ў суседніх краінах. Таму, калі б свечкі вырабляліся не тут, яны б каштавалі яшчэ даражэй. Вось, напрыклад, абсалютна унікальная свяча ў выглядзе сала. Яна гарыць 15 гадзінаў, а каштуе 50 000 беларускіх рублёў. У Расіі, напрыклад, нават себекошт такой жа свячы можа быць удвая даражэй. Штогод колькасць суб'ектаў малога прадпрымальніцтва павялічваецца прыкладна на 10 000. З 37 000 у 2006 годзе да 85 у 2010. Але калі паглядзець на статыстыку, то добра відаць, што большасць прадпрымальнікаў працуе ў Менску 37% або ў Менскай вобласці 16%. Ва ўсіх астатніх абласцях працуе 10 і менш адсоткаў беларускіх малых прадпрыемстваў. Сёння ідзе праца над новую дырэктываю, згодна з якою прадпрымальнікі буйных гарадоў змогуць распачынаць бізнес у рэгіёнах, весці розны ўлік прыбытку и платить за прибыток, отрыманный в регионах, и льготные податки. Предусматривается освобождение от таможенных пошлин, налоговых платежей, то оборудование, которое можно будет ввозить для развития производств в малых городах и сельской местности. Калі дырэктыва будзе прынятая, то перспектыва перавесці вытворчасць з Менску ў раённы цэнтр становіцца прывабнаю. Пакуль што, каб мець прыбытак у невялікім горадзе, трэба добра ведаць рынок. Напрыклад, уладальнік гэтай школы ведаў, у раёне на курсы для кіроўцаў ёсць попыт. Людзі стаялі ў чарзе на адукацыю 5 гадоў. Вот это наш класс, в котором наши учащиеся изучают правила дорожного движения, основы безопасности, доврачебную помощь. Будынак спачатку арандавалі, а пасля года працы выкупілі усяго за 20 мільёнаў рублёў. Яшчэ каля 50 мільёнаў каштаваў рамонт, але яго рабілі за грошы, якія прыносіла школа. Поменяли окна, поменяли потолки, полы переложили, плитку. И стены штукатурили, покрасили, поклеили и провели порядок. У гэтую школу ходзяць усе жыхары раёну, нават меншукі прыязджаюць за 60 кіламетраў на курсы ў выходныя дні. Вучыцца танна, арэнды школа не плаціць, усе 9 аўтаў рамантуюцца ва ўласных майстэрнях. Прыбытковая аўташкола, якую цалкам адрамантавалі ўладальнікі менш як за 3 гады, такое магчыма толькі ў рэгіёне.